Сёння Беларусь адзначае дзень незалежнасці. Святкаванне ў Гомелі распачаліся ўрачыстым шэсцем па цэнтральнай вуліцы горада. Нягледзячы на адпускны час і не зусім летняе надвор'е, удзел у ім прынялі каля 25 тысяч чалавек. Гэта ветэраны, кіраўнікі вобласці і горада, прадстаўнікі працоўных калектываў, спартсмены і творчая моладзь. Упершыню ў шэсце задзейнічалі не толькі дзяржаўную сімволіку, але і 22 гербы Гомеля і ўсіх райцэнтраў. Для сучаснага пакалення беларусаў 3 ліпеня свята міру, надзеі, новых здзяйсненняў. Сваёй працай мы даказваем вернасць традыцыям нашых бацькоў і дзядоў. Будуем моцную і квітнеючую дзяржаву. З такімі словамі з нагоды свята да жыхароў рэгіёна звярнулася кіраўніцтва Гомельскага аблвыканкама і абласнога савета дэпутатаў. У гэты святочны дзень жадаем жыхарам вобласці моцнага здароўя і шчасця. Няхай над нашай Беларусю заўсёды будзе чыстае, мірнае неба, спакой у сэрцах людзей і дабрабыт у дамах, гаворыцца ў віншаванні. Урачыстасці з нагоды Дня Незалежнасці працягнуліся каля мемарыялу «Вечны агонь». Правядзенне мітынгу на гэтым месцы ў Гомелі з'яўляецца ўжо шматгадовай традыцыяй. Мерапрыемства заклікана нагадаць, якой цаной дасталася Беларусі яе незалежнасць. Падчас Вялікай айчыннай вайны на тэрыторыі Гомельскай вобласці дзейнічалі 29 партызанскіх брыгад, якія аб'ядноўвалі 123 атрады. Разам з тым, падчас акупацыі горад быў практычна поўнасцю разбураны. Пасля вызвалення калектыў завода «Гомсельмаш» налічваў усяго 76 рабочых і служачых, шклозавод 50, завод імя Кірава 18. Аднаўленне горада пачалося літаральна з першых дзён пасля вызвалення, і ўжо напрыканцы 44-га года тут працавалі 25 прадпрыемстваў. Удзельнікі мітынгу ўшанавалі памяць загінуўшых падчас Вялікай айчыннай вайны хвілінай маўчання. 2 ліпеня ў Мінску адзначылі дзень вышыванкі. Сталічная пляцоўка ля палаца спорту ператварылася ў арт-прастору. Калектывы, танцавальныя школы і прадстаўнікі ўсіх маладзёжных субкультур нацыянальных костюмах прайшлі парадам па праспекце Пераможцаў. На свяце прадстаўнікі Гомельскай вобласці прадставілі хлебабулачныя вырабы з узорам вышыванкі, выставу вырабаў ручной работы, правялі майстар-клас па вырабе лялек. Дарэчы, дзень вышыванкі адзначаецца ўсяго другі раз, але яго ўжо назвалі самым маладым нацыянальным святам. А ў Гомелі свята вышыванкі адзначаюць сёння. Гулянне праходзіць ля галоўнага корпуса медуніверсітэта і суправаджаецца канцэртнай і выставачнай праграмай. Галоўная мэта – папулярызацыя нацыянальных традыцый, пашырэнне духоўнай свядомасці беларусаў, а таксама яднанне розных пакаленняў. На выставе размясціліся нацыянальныя касцюмы, тканыя вырабы з элементамі арнаменту і рушнікі. Для гасцей свята арганізаваны майстар-класы аднародных умельцаў. Любы жадаючы можа навучыцца ў майстроў азам ткацтва, вышыўкі і іншым традыцыйным уменням. Свята суправаджае яскравая музычна-тэатралізаваная канцэртная праграма з удзелам творчых калектываў абласнога цэнтра. Адкрыццё сацыяльна значных аб'ектаў да дзяржаўных святаў на Гомельшчыне стала ўжо добрай традыцыяй. Сёння яе працягнулі адкрыццём рэканструяванай пешаходнай зоны набярэжнай ракі Сож. Гэты ўчастак працягласцю каля 1,5 кіламетраў быў пабудаваны ў 70-х гадах мінулага стагоддзя. За мінулы час яго бетоннае пакрыццё аказалася значна пашкоджаным. Фінансаванне аб'екта ажыццяўлялася за кошт сродкаў абласнога і гарадскога бюджэтаў. Усяго на гэтыя мэты выдаткавана больш як 2 мільёна рублёў. Дарэчы, арнамент рэканструяванай набярэжнай выкананы з выкарыстаннем беларускага арнаменту. Самых маленькіх жыхароў рэгіёна ў Дзень Незалежнасці ў Гомельскім парку чакаў падарунак – новы атракцыён пад назвай «Каруселька». Ён разлічаны на дзяцей ва ўзросце ад 2 до 10 гадоў. Канструкцыя мае форму кветкавага букета яркіх колераў. Атракцыён упрыгожаны светлавым абсталяваннем. Прадугледжана і музычнае суправаджэнне. Дарэчы, першым наведвальнікам «Каруселькі» прапанавалі пракаціцца бясплатна. Святочныя мерапрыемствы пройдуць ва ўсіх раёнах Гомеля. Яркім фіналам Дня Незалежнасці стане рэспубліканская акцыя «Праспяваем гімн разам», на заключных акордах якой неба расквецяць яркія феерверкі. За імі можна будзе назіраць ва ўсіх раёнах горада ў 23 гадзіны.